Прывітанне, паважаныя сябры. Сёння я вас вітаю не адна, а са сваім чацвераногім сябрам Чарлі. Мы з ім выйшлі на прагулку. Хто каго выгульвае, ці ён мяне, ці я яго невядома, але настрой у нас у абодвух цудоўны. Паглядзіце, якая вакол прыгажосць. Наперадзе перад вами храм святой Матронушкі, бярозавы гай, наша вадасховішча, сонечнае надвор'е, марозны дзень, свежае паветра. Што можа быць лепшае для стварэння настрою? Я сёння жадаю вам, каб у вас таксама быў цудоўны настрой. А для гэтага давайце падорым адзін аднаму усмешку. Што можа быць лепш, чым падарыць адзін аднаму усмешку? Ну, па-першае, гэта самае малое, што можа падарыць чалавек чалавеку. А па-другое, менавіта усмешка здольна стварыць настрой. Тварыце сабе настрой самі. Як казаў Анатоль Вярцінскі, жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Не марнаваць, не нішчыць, не бурыць, тварыць. Добрага вам, цудоўнага, бадзёрага настрою на ўвесь дзень. Хай вам сёння пашанцуе. Да сустрэчы ў сёмухі.